Паводка ў Беларусі ўзмацняецца, цэлы мост пайшоў пад ваду. Беларус паскардзіўся на заробкі на Марка, і тут пачалося. Ігар, што ішоў дадому, расказаў пра цяжар славы. Што адбываецца з курсам долара, і ў Беларусі ідзе моцнае пахаладанне. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі, пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Шклоўскім раёне ледзь не загінулі на пажары 64 тысячы куранятаў. Ля вёскі Боркі-1 гарэла птушкафабрыка. Да моманту прыбыцця ратавальнікаў работнікі ўжо былі на дварэ, а сам будынак моцна дыміўся. Ратавальнікі хутка патушылі агонь, птушкі не пацярпелі. Самая ферма таксама не атрымала значных пашкоджанняў. Прычыну ўзгарання высвятляюць, а ў Віцебску кароткае замыканне і задымленне адбылося ў краме «Амі-мэбля» ў гандлёвым цэнтры «Мега». Яшчэ да прыезду ратавальнікаў яго з дапамогаю вогнетушыцеля паспеў зліквідаваць работнік крамы. Ніхто не пацярпеў, эвакуацыя не праводзілася. Аўтамабільны мост разам з участкам дарогі Парадзіна-Засожжа пад Мсціславам пайшоў проста пад ваду. Паводле магілёўскага МНС надзвычайнае здарэнне выявілі падчас абследавання мясцовасці на магчымыя падтапленні. Пацярпелых, на шчасце, няма. У міністэрстве надзвычайных сітуацыяў адзначаюць, што назіраюць такую карціну штогод падчас разліву ракі, бо мост, маўляў, спраектаваны як нізкаводны. На цяперашні момант вада паднялася на 15-20 сантыметраў. Праезд транспарту немагчымы, усталявалі адпаведныя папераджальныя знакі. ЖЭУ, потым ЖКГ, а калі не дало патрэбнага выніку, то і пракуратура. Гамяльчук скардзіўся на перыядычныя засоры каналізацыі ў доме на вуліцы Мазурава. ЖКГ ж, паводле яго, наводзіла толькі касметычны рамонт. У сваю чаргу камунальнікі сцвярджалі, што іх спецыялісты замянілі ўчастак трубы, прачысцілі сеткі і нават правялі санітарную апрацоўку. Аднак падвал усё яшчэ затаплівала, а трубы заставаліся ў жалю вартым стане. Сантэхніка на гэты адрас за 2 месяцы выклікалі тройчы. Мужчына звярнуўся ў пракуратуру. Апошняя вынесла прадпісанне ЖКГ развязаць пытанне ў самыя кароткія тэрміны. У выніку стары чыгуначны выпуск каналізацыі замянілі на пластыкавы. Гэта і зрабілася развязаннем праблемы. У садсетцы Трэц з'явіўся разліковы ліст, што, як сцвярджае аўтар публікацыі, належыць работніку абутковага прадпрыемства «Марка». Скрыншот выклікаў шырокае абмеркаванне ў інтэрнэце. З публікацыі вынікае, што сёлета ў лютым работнік адпрацаваў 17 дзён або 132 гадзіны. За гэты час яму налічылі 1016 рублёў 59 копеек. Частку сумы 430 рублёў выдалі авансам, а пасля розных вылікаў у дзень зарплаты чалавек атрымаў яшчэ толькі 368 рублёў 37 копеек. Аўтар допісу, які ўжо недасяжны, пракаментаваў сітуацыю словамі «Мы ў рабстве». У каментарах карыстальнікі падзяліліся на 2 лагеры. Адныя лічаць такую аплату вельмі нізкай, іншыя адзначаюць, што работнікі самі згаджаюцца на такія ўмовы. Некаторыя пішуць, што так жыве амаль уся Беларусь. Паводле дзяржаўнай базы вакансіяў на Марка цяпер адкрыта больш за 130 пазіцыяў для патэнцыйных работнікаў. Заробкі вагаюцца ад 858 рублёў да прыкладна 2400 рублёў у месяц. Зноў тэлефонныя ашуканцы. Іх ахвярамі становяцца далёка не толькі пажылыя людзі. 31-гадовай жыхарцы Менску патэлефанавалі нібыта з паліклінікі і папрасілі назваць нумар медстрахоўкі. Затым ілжэміліцыянты запалохалі яе крымінальнай справай. Каб пазбегнуць адказнасці, запатрабавалі задэклараваць зберажэнні. Жанчына перадала кур'еру 250 тысяч рублёў, што атрымала напярэдадні ад продажу кватэры. Кур'ерам аказаўся ажно 86-гадовы мужчына, якога таксама падманулі ашуканцы. Ён быццам бы ўдзельнічаў у сакрэтнай спецаперацыі. Спачатку стары аддаў зламыснікам больш за 20 тысяч рублёў, а затым пачаў збіраць грошы ў іншых пацярпелых. Міліцыянты звязаліся з ім падчас ягонай паездкі ў Берасце на чарговае заданне куратара. Мужчыну патлумачылі, што адбываецца насамрэч. Сябры, будьце пільныя, сапраўдныя міліцыянты, банкіры, супрацоўнікі іншых установаў не могуць патрабаваць ад вас здзейсніць якія-небудзь маніпуляцыі з фінансамі, асабліва праз тэлефон або месенджер. На пачатку вясны курс беларускага рубля ў адносінах да долара ЗША пачаў паступова зніжацца. На дынаміку беларускага рубля апасродкавана праз расейскі рубель паўплывалі пастанову Мінфіну Расіі. Напрыклад, прыпыненне продажу замежнай валюты ў межах бюджэтнага правіла. Другім важным фактарам сталася развіццё канфлікту на Блізкім Усходзе.
Аднак ва ўмовах геапалітычнай нявызначанасці доўгатэрміновыя прагнозы могуць хутка змяняцца. Што датычыць кароткатэрміновых трендаў, то варта ўлічваць магчымы працяг росту цаны долара адносна беларускага рубля, кажа старэйшая навуковая працаўніца цэнтру Бэрок Настасья Лузгіна. У сувязі з гэтым курс долара ЗША на наступным тыдні можа вагацца ў дыяпазоне 2,915 тысячных, 2,960 тысячных рубля. Падрабязнасці на belsat.eu. У гарадзенскай турме яшчэ ў 2022 годзе загінуў зняволены. Паводле сведчанняў былых палітвязняў Міколы Дзядка і Паўла Вінаградава, 40-гадовага Яўгена Шыпуля збілі ягоныя ж сукамернікі ў прагулачным дворыку. Мужчына меў цяжкі ментальны разлад, быў у так званым нізкім статусе, браў рэчы і ежу іншых зняволеных. Вязні неаднаразова папярэджвалі адміністрацыю, што гэта можа скончыцца трагедыяй. Аднак турэмнікі не рэагавалі. Пасля чарговага канфлікту Шыпуля жорстка збілі, у яго быў разрыў селязёнкі і ўнутраныя траўмы. Нягледзячы на цяжкі стан, мужчыну разам з іншымі ўдзельнікамі канфлікту змясцілі ў штрафны ізалятар, дзе ён правёў 5 дзён без медычнай дапамогі. Калі яго ўсё ж даставілі ў лякарню, аперацыю не правялі. Паводле сведчанняў відавочцаў, Яўген Шыпуль памёр у турэмным калідоры, не дайшоўшы да камеры. Адміністрацыя ж, каб выградзіць сябе, усклала ўсю віну толькі на аднаго з тых, хто біў Шыпуля. У выніку абвінавачаны атрымаў яшчэ дадатковыя 14 гадоў зняволення. Падчас украінскай атакі на завод Кремніэл у расійскім Бранску ракетамі Storm Shadow знішчана, сярод іншага, абсталяванне, пастаўленае беларускім прадпрыемствам ААТ «Планар». Кошт страчанага ідзе на мільёны долараў, паведамляе Белпол са спасылкай на ўнутраную дакументацыю «Планару». Сярод пастаўленай расейцам прадукцыі «Планараў» былі ўстаноўкі далучэння вывадаў, ультрагукавой зваркі, комплексы тэставання, сумяшчэння і экспанавання мантажу крышталёў. Толькі адзін кантракт паміж ААТ «Планар» і групай «Кремніэл» на пастаўку 4 аўтаматычных установак сумяшчэння і мультыплікацыі каштаваў амаль 4 мільёны долараў. Белпол падкрэслівае, што «Кремніэл» адно з шматлікіх расійскіх прадпрыемстваў, якія атрымліваюць абсталяванне ад беларускага «Планару». Ох і хуткаплынная ты, онлайн-слава. Летась у пачатку зімы просты хлопец з Віцебску Ігар нечакана стаўся зоркай інтэрнэту. Усё пачалося з кароткага і шчырага допісу ў садсетцы Threads. «Добры дзень, мяне завуць Ігар, і я бухі, іду дадому». Публікацыя імгненна зрабілася віруснай, мільёны праглядаў, сотні тысяч лайкаў і тысячы мемаў. Гісторыя хутка разляцелася не толькі па Беларусі, але і за яе межамі. Ігару пачалі прапаноўваць рэкламу і супрацу. Спецыялісты абмяркоўвалі феномен раптоўнай папулярнасці звычайнага чалавека. Аднак ужо праз некалькі месяцаў ажыятаж паступова сціх. Сам Ігар прызнаецца, жыццё амаль не змянілася. Часам яго пазнаюць на вуліцы, але адбываецца гэта ўжо рэдка. Ад большасці рэкламных прапановаў хлопец адмовіўся. Кажа, цытата, «мутныя тэмы. Крыпта, біткоіны, казіно, шмат чаго прапаноўвалі з іншых краінаў, Расіі, Казахстану». Цяпер Ігар жыве ў Менску і шукае звычайную працу на вытворчасці ці складзе. Нягледзячы на раптоўную славу, Ігар вельмі спакойна ставіцца да папулярнасці. Маўляў, усё адбылося выпадкова і гэтак жа спакойна можа скончыцца. Пасля надзвычай цёплага надвор'я ў Беларусі ў сярэдзіне сакавіка прыходзіць пахаладанне. Пра гэта паведамляюць сіноптыкі. Найбліжэйшыя дні яшчэ можна чакаць цёплых тэмпературных рэкордаў, але ўжо ў меншай колькасці. Аднак ужо ад серады над Еўропай узмоцніцца антыцыклон. Вецер зменіць кірунак на паўночна-ўсходні. У сераду і чацвер ноччу да -4, у дзень да +14 на захадзе краіны. Ноччу і раніцай у асобных рэгіёнах чакаюцца слабы туман, на дарогах галалёдзіца. Гэты люты стаўся адным з самых цёплых у свеце за ўсю гісторыю назіранняў. Сярэдняя глобальная тэмпература паветра ля паверхні зямлі склала 13,26 градуса Цельсія. Гэта крыху больш, чым на палову градуса вышэй за кліматычную норму 1991-2020 гадоў. Аднак у Беларусі сітуацыя аказалася процілеглую. Паводле звестак Белгідрамету, сярэдняя тэмпература паветра была амаль на 4 градусы ніжэйшай за кліматычную норму. На гэтым у мяне ўсё. Сябры, заклікаю ставіць лайкі гэтаму відэа, падпісвацца на канал, калі бяспечна. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе. Да пабачэння.